Вітаю вас, шановныя сябры, вы на канале, які прысвечаны ваеннай гісторыі беларускага народа, і з вами Віталь Чырвінскі. Шчыра дзякую вам за падтрымку гэтага адукацыйнага праекта, за каментарый, падабайкі, спонсарства і фундатарства. Дзякуй. Нагадаю, што галоўнай тэмай апошніх лекцый размоў была 13гадовая вайна маскоўскай дзяржавы з Рэччу Паспалітай 1654-1667 гадоў. Запісалі ўжо 6 лекцый. І хто яшчэ не глядзеў, вось вам спасылка на першую. Сёння працяг. Разбіраем самую знакавую і гучную перамогу аб'яднанае войска Вялікага княства літоўскага і польскай кароны у гэтай вайне. Бітву пад Палонкай. Да слова пра назву. Сустракаюцца 3 варыянты. Бітва пад Палонкай, бітва на Палонке, Палонкаўская бітва. Які з іх правільны? Кожны. Пад Палонкай гэта значыць пад вёскай Палонка. На Палонке на рацэ Палонка, якая цячэ каля аднайменнай вёскі. Назва Палонкаўская аб'ядноўвае абодва варыянты. Разабраліся? Тады наперад. Пачынаем з традыцыйнага тэста для тых, хто хоча стаць свядомым беларусам. Перад тым, як прагучыць пытанне тэсту, крыху інфармацыі. Перамога ў Палонкаўскай бітве, пра якую мы сёння будзем размаўляць, паспрыяла зняццю аблогі маскоўскімі войскамі ляхавіцкага замка, гарнізон якога мужна бараніўся на працягу 3 месяцаў. Камендант гарнізона Міхал Станіслаў Юдзіцкі звязаў поспех у абароне замка з цудоўнай сілай адной хрысціянскай святыні, якая ў гэты час знаходзілася ў Ляхавічах. Калі добра прыгледзецца, то яе выяву можна знайсці на гэтай гравюры. А цяпер увага, пытанне. Які з пералічаных духоўных скарбаў Беларусі дапамог абаронцам Ляхавіцкага замка ў 1660 годзе? А. Бялыніцкі абраз Божай Маці, Б. Крыж Еўфрасіні Полацкай, С. Святыя мошчы Сафіі Слуцкай, Д. Берасцейская Біблія. Падумалі, раскінулі глуздамі, пакапаліся ў галаве, абралі свой варыянт і запомнілі яго. Правільна адказалі ці не, даведайцеся напрыканцы гэтай лекцыі размовы. Паехалі! Напярэдадні бітвы. Пачатак 1660 года. 6-й год, як ідзе вайна. Яшчэ свежы ў памяці 2 государевы похода цара Аляксея Міхайловича Цішайшага, вынікам якіх стаў амаль поўны захоп тэрыторыі Вялікага княства літоўскага. Не сціхае партызанскі рух, які асаблівую моц набраў пасля 2-го года вайны, калі народ адчуў на сваёй скуры ўсе ласкі ад новай улады. Рэгулярныя часткі войска ВКЛ працягваюць узаемадзеянне з атрадамі дробнай шляхты, мяшчанаў і сялянаў, аддзеламі казацкіх беларускіх палкоўнікаў, асобнымі аўтаномнымі атрадамі добраахвотнікаў, валанцёраў, пад кіраўніцтвам шматлікіх дасведчаных камандзіраў мясцовага паходжання. Дарэчы, велікалітоўская шляхта пакуль застаецца расколатай. Значная частка, не шкадуючы свайго жыцця, б'ецца за айчыну. У тым ліку і былая прысяжная, якая вярнулася пад сцягі гетману Вялікага княства літоўскага. Хапае тых, хто ухіляецца ад удзелу ў ваенных дзеяннях з думкамі. Мо пранясе? Нямала беларускіх шляхцічаў працягваюць ваяваць на баку маскоўскага гасудара. Падпісалі ж некалі прысягу цару бацюшкі. Пачатак 1660 года. Зусім нядаўна, год таму назад, з мэтай вернуць пад государеву руку змянівшыя гарада, Масквой былі арганізаваныя чарговыя паходы сваіх ваяводаў. Хаванскі хадзіў на Браслаў, Баратынскі на Рослаў, Лабанаў-Растоўскі на Мсціслаў і Стары Быхаў. Хадзілі збольш даволі ўдала. Асабліва адзначыўся Іван Хаванскі, які пасля захопу Браслава і крэпасці і Казань разбіў велікалітоўскія сілы каля Мядзела, студзень 1659. Дарэчы, атрымаў за гэта тытул намесніка Вятскага і быў пажалаваны ў баяры. Праз 11 месяцаў Іван Хаванскі вырушыць у новы паход, гэтым разам на паўднёвы захад ВКЛ. У снежні 1659 года яго войска захопіць Гародню. Студзень 1660 года войска маскоўскага ваявода Івана Хаванскага заходзіць у Берасце, якое няшчадна руйнуецца. Праходзячы па тэрыторыі берасцейскага павета, Хаванскі распускае перад сабой раз'езды, якія агнём і мячом пустошаць і губяць гарады і вёскі, знішчаюць і паляць як духоўныя, так і панскія двары. Людзей сякуць, мардуюць. Люты 1660 года.
каб пазбегнуць новых ахвяраў яшчэ большага руйнавання сваёй зямлі, слонімскі, ваўкавыскі паветы і асобна Наваградак накіроўваюць да Хаванскага сваіх паслоў, якія абвяшчаюць маскоўскаму ваяводзе, што гатовыя прызнаць царскую ўладу толькі спыні гвалт. Захаваліся падрабязныя ўспаміны ўдзельніка тых падзей з шляхціча Наваградскага павета Багуслава Казіміра Маскевіча. Вельмі дакладна ўсё распісаў. 14 лютага 1660 года. Раніца. Наваградак. Перапалоханая мясцовая шляхта запоўніла амаль увесь будынак Барысаглебаўскай царквы. Прадстаўнік Івана Хаванскага, маскоўскі баярын Зеляноў, стоячы спінай да царскай брамы, трымае ў руцэ два спісаныя аркушы паперы. На высокім чатырохкутным століку пакладзена Евангелие. Зеляноў выкрыквае тэкст, робячы паўзы пасля кожнага сказу. Натоўп сабраных людзей мусіць паўтараць слова ў слова. «Я, вось такі, присягаю Богу всемогущему в Троице Святе Единому и Осударевы, Царевы и великому князю Алексею Михайловичу, все великие и малые и белые Руси самодержцу». Пры кожнаму згадванні цара пералічваюцца ўсе яго царскія тытулы, якіх нямала, ледзь не палова тэксту прысягі. Далей гучаць словы пра тое, што кожны мусіць адрачыся ад польскага караля і великага князя Літоўскага, даць абяцанне, а ніякім чынам з ім не зносіцца, а нават ваяваць супраць яго і не пераходзіць на бок іншаземнага монарха, ні хрысціянскага, ні турэцкага цара, ні шведскага, ні французскага. Тым часам большасць шляхцічаў, камячачы ў руках свае шапкі і ўтаропіўшы вочы ў падлогу, не паўтараюць за Зеляновым слова ў слова, а проста нешта мармычаць сабе пад нос. Заканчивается тэкст присяги с соковитыми проклёнами за отступництво. «И я за тое кланство, хлусню, и проступление да буду отлучен и не прощен от святые и одиносущные Троицы, единого Бога, всех славимого в нынешнем веке и будущем. Затрясуся, яко Каин, еще и на земли, и да отверзнется земля и пожрет мя, яко Дафана и Аверона, и да восприиму проказу Гизиеву и удавление Иуды, и суд ему и смерть Анании и жены его Сафиры, и жилище мое да будет в вечном огне с дьяволом, сатаной и ангелы его». Зачытванне тэкста скончана. Цяпер кожны з тых, хто паўдзельнічаў у прыняцці прысягі, атрымлівае картку пасведчання, за якую трэба заплаціць па 6 грошай. Добра, што не па 30 срэбранікаў. А пакуль зганьбаваная наваградская шляхта вяртаецца па сваіх дамах, прапаную паглядзець на Барысаглебаўскую царкву, тую, дзе збіраліся шляхцічы для прыняцця царскай прысягі з розных ракурсаў. Акунемся ў атмасферу таго самага Наваградка. Глянем на яго вачыма беларускага мастака Паўла Татарнікава з вышыні птушынага палёта. Паляцелі. Сакавік 1660 года. Войска Івана Хаванскага да 7000 чалавек, набраўшы добры ход у бок ляхавічаў, нясвіжы з Луцка, спыняецца пад мурамі ляхавіцкага замка, які некалі быў пабудаваны вялікім гетманам літоўскім Янам каралём Хаткевічам. Актыўная фаза аблогі цягнецца на працягу 2 месяцаў. Камендант крэпасці Міхал Станіслаў Юдзіцкі, які паходзіць са шляхты рэчыцкага павета, двойчы адмаўляецца весці перамовы пра здачу горада без крыві. Гарнізон пад ягоным камандаваннем адбівае некалькі штурмаў, падчас якіх атакуючыя падтрымліваюць свой маральны дух модным на той час баявым клічам: «Царёв! Царёв горад!» Гэта значыць, гэта ўжо не ваш горад, але ж маскоўскага цара. Аддавайце! Не дапамагае, абаронцы б'юцца храбра. Юдыцкі умела кіруе абаронай крэпасці. Падтрымлівае дысцыпліну, удала выкарыстоўвае замкавую артылерыю, 47 гарматаў. Арганізоўвае плённыя вылазкі ў варожы лагер, дарэчы, пораху і правіянту назапашана на год абароны. У пачатку траўня пад Ляхавічы прыбывае падмацаванне 3 маскоўскіх стралецкіх прыказа, 2000 чалавек, адборныя, добра апранутыя і ўзброеныя да зубоў пяхота.
Хаванскі кідае ўсе сілы на генеральны штурм, падчас якога гіне па афіцыйнай версіі да 2000 маскоўцаў. Гэту лічбу ускосна пацвярджае і данясенне аб сіле непрыяцельскай ад розных языкоў, як маскоўскіх, так і перабежчыкаў, дзе сцвярджаецца. З гэтага штурма пад ляхавічамі на вылазках, у сутычках, лічачы і тых, якія ўцяклі з абозу, зменшылася мінімум на 2000. Дарэчы, з гэтага дакумента, які зараз захоўваецца ў аддзеле рукапісаў Расійскай нацыянальнай бібліятэкі, мы яшчэ скарыстаемся важнай фактурай. Да слова, у падрыхтоўцы да рашаючага штурма ўдзельнічае нават вядзьмак, які абяцае маскоўскаму ваяводзе Хаванскаму зачараваць сваімі замовамі агняпальную замкавую зброю, каб у велікалітоўскіх гарматаў патрэбны час адняла мову. Як вядзьмак, млынар з вёскі гарадзішча каля 10 кіламетраў на поўдзень ад Ляхавічаў, які падчас п'янкі з маскоўцамі ляпнуў: «Калі б я захацеў, то паказаў бы Хаванскаму такі спосаб, што ён адразу захапіў бы Ляхавіча». Што тут скажаш? Пахваліўся на сваю галаву. Спешна дастаўлены да маскоўскага ваяводы, перад якім мусіць паўтарыць сказанае. Каб пацвердзіць свае чараўнічыя сілы, нашэптвае нешта каля маскоўскай гарматы. Паспрабавалі за яе стрэліць. Не працуе, так бывае. Невыказна рады Хаванскі абяцае млынару вялікую ўзнагароду. Падахвочаны мясцовы калабарант у дадатак да загавору зброі прапануе зрабіць для маскоўскага войска цудадрабіну на шрубах, каб выкарыстаць яе пры штурме Ляхавіцкага замка. Пад кіраўніцтвам млынара маскоўцы вырабляюць абложную велічэзную драбіну, на якую падчас боя мусяць адначасова залезці да 2000 чалавек. Пачынаецца штурм, але гатовую гаргару не могуць нават крануць з месца, каб дацягнуць да муроў крэпасці. Дарэчы, перад атакай маскоўцаў вынаходнік гэтага ваенна-інжынернага праекта, па сумяшчальніцтве яшчэ і шаман-заклінальнік, тройчы абыходзіць замак, раскручваючы сырую нітку, якая мусіць загнаць у ступар агняпальную зброю абаронцаў фартэцы. Усё безвынікова. Напэўна, абаронцам Ляхавічаў дапамагае хрысціянская святыня, якая знаходзіцца ў гэты час у замку. Узгадвайце сённяшні тэст для эрудытаў. Яшчэ вернемся да яго. Што адбываецца пасля няўдалага штурма з гарадзішчанскім млынаром, не ведаю. Можна толькі пафантазіраваць, якую узнагароду ён атрымлівае ад раз'юшанага Хаванскага. А мо і не атрымлівае, бо паспявае рэціравацца ў бліжэйшым лесе. Навогул не зусім зразумела, што гэта было. Ці сапраўды млынар ад душы хацеў дапамагчы маскоўцам, ці наадварот адмыслова іх кінуў, або ў лапці. Варта адзначыць, што, нягледзячы на веру ва ўсялякія забабоны, Іван Хаванскі вельмі сур'ёзна ставіцца да аблогі Ляхавіцкай фартэцы. Асабліва добра гэта можна ўбачыць на гравюры аблога Ляхавіч у 1660 годзе, намаляванай па гарачых слядах невядомым аўтарам. Зараз яна захоўваецца ў Нацыянальным музеі ў Кракаве. Уважліва прыгледзімся да гэтай выяўленчай крыніцы. У цэнтры Ляхавіцкая фартэца, якая мае форму прамавугольніка з 4 вялікімі магутнымі пяцікутнымі бастыёнамі, абсталяванымі брустверамі і байніцамі для стралкоў і артылерыі. Пры кожным бастыёне знаходзіцца каземат, дзе захоўваецца зброя, порах, амуніцыя. Унутры валоў, абмураваных каменем і цэглай, падземныя хады, якія дазваляюць хавацца падчас абстрэлаў праціўніка, а таксама скрытна пераходзіць з аднаго бастыёна ў другі. Трапіць у замак можна толькі па развадным, пад'ёмным мосце праз роў шырынёй да 50 метраў, напоўненым вадой. Уваход у крэпасць праз браму, якая знаходзіцца ў 4-яруснай мураванай вежы, дзе на 3-м паверсе абсталяваная баявая пляцоўка. У цэнтры крэпасці 2-павярховы палац з каменю ў форме літары «П». Пад палацам вялізныя падвалы. Злева ад уваходнай брамы мураваны арсенал. Справа патаемны ход для раптоўных вылазак гарнізона і удараў па тылам праціўніка. На дзядзінцы драўляныя будынкі службаў і казармаў. Адметна тое, што на гравюры адначасова прадстаўлены некалькі падзей, якія раскіданы па часе. Можна адсачыць дзеянні праціўніка падчас абодвух штурмаў Ляхавічаў. Двойчы намаляваныя і асобныя маскоўскія палкі ў час руху да крэпасці, у калонах са штурмавымі драбінамі і ў моманце штурму ў баявых лініях. Літарай «Ц» пазначаны фрагмент галоўнага лагера маскоўскага войска на правым беразе ракі Ведзьма. Сярод намётаў можна заўважыць паходныя цэрквы.
Ёсць на гравюры выява і самога Івана Хаванскага. Вось ён. На вяршыні ўзгорка на кані наперадзе сваёй світы. Недалёка пашыхтаваліся падраздзяленні ягонай пяхоты. Частка сілаў праціўніка размясцілася ў лагерах на паўднёвым захадзе ад крэпасці. Літарай «С» пазначана прысяжная полацкая шляхта, дзе кожная харугва стаіць пад сваім сцягам. Узначальвае гэты полк былы велікалітоўскі палкоўнік Фларыян Слонскі. Дарэчы, сёння яшчэ не раз узгадаем пра тых літвінаў-беларусаў, якія ваявалі на баку маскоўскага цара. Маскоўцы да аблогі ляхавіцкага замка ставяцца сур'ёзна. Стаўка зроблена на земляныя працы. Падрыхтаваны дзясятак фартоў палявых умацаванняў, якія ў той час прынята называць шанцамі. Там размешчана 25 гармат і вайсковыя запасы. Некаторыя палявыя ўмацаванні маюць зоркападобную форму. Гэта так званыя штэрн-шанцы. Яны ўтвараюць лінію абкладання разам з размешчанымі паміж імі равамі. Пад зямлёй маскоўцы рыюць 2 мінныя галерэі, каб закласці міны і падарваць участак сцяны з паўночна-ўсходняга боку. Аднак галоўны напрамак для штурмаў – гэта паўднёвыя бастыёны крэпасці. Менавіта тут сканцэнтравана значная колькасць войскаў праціўніка. На ўсход ад ляхавічаў яшчэ адна вялікая групоўка пяхоты, якая пакуль схавалася за валам, але гатовая ў любы момант падтрымаць атаку. Спецыяльныя пазіцыі абсталяваныя для гармат, задача якіх сваім агнём нішчыць крапасную артылерыю. Артылерыйскія пазіцыі агароджаныя плеценымі кошыкамі, напоўненымі зямлёй, якія служаць абаронай ад куль. Дарэчы, Хаванскі не мае абложнай артылерыі, у яго няма буйнакаліберных гармат, якія здольныя прабіваць крапасныя муры, і гэта для маскоўцаў вялікі мінус. На паўночным усходзе ад ляхавіцкай фартэцы цяжка не заўважыць вялізную інжынерную пабудову, падобную на архаічную абложную вежу. Імаверна, што гэта тая самая цудадрабіна на шрубах, зробленая пад кіраўніцтвам гарадзішчанскага млынара. На гравюры яна пазначана як вялікі перасоўны штурмавы мост для фарсіравання рова. Побач можна ўбачыць фашыны, звязкі прутоў, перавязаныя вяроўкамі. Падчас штурма фашынамі мусяць закідваць равы. Побач на зямлі ляжаць штурмавыя драбіны з віламі, прыладамі для пад'ёма гэтых самых драбін пры набліжэнні да крапасных муроў. А гэта маскоўскія палкі, якія ідуць на свой чарговы штурм. Над галовамі ўзнятыя штурмавыя драбіны. А гэта жаўнеры праціўніка ўжо атрымалі адлу пад абаронцаў крэпасці і даюць лататы пасля няўдалай атакі. Вельмі інфарматыўным атрымаўся гэты выяўленчы дакумент. Дзякуй невядомаму мастаку, адчуванне быццам самі пабывалі пад мурамі легендарнай фартэцы. Канец траўня 1660 года. Ляхавіцкі замак пакуль застаецца непрыступным, але ж прафесійных жаўнераў пад камандаваннем Юдзіцкага мала 450 чалавек. Асноўную масу абаронцаў складаюць мясцовыя сяляне, якія збеглі пад абарону крапасных муроў, а таксама мяшчане, мясцовая шляхта, немцы і габрэі. Вось такі інтэрнацыянал. Агульна да 3500 байцоў. Ці надоўга хопіць сілаў для абароны. Іван Хаванскі спыняе мясныя штурмы фартэцы, але не адмаўляецца ад сваёй мэты і застаецца пад ляхавічамі. Аблога працягваецца. Ваявода ўпэўнены, што яшчэ трохі ён схіліць гарнізон да капітуляцыі. Тым больш ён атрымлівае падмацаванне. 25 траўня пад мурамі ляхавічаў з'яўляецца стольнік Сямён Змею, які прыводзіць ваяводскі полк 2400 чалавек. Па іншых звестках 2886. Сабраны з царскіх гарнізонаў захопленых беларускіх гарадоў і прысяжнай шляхты. Размяшчаецца лагерам на поўнач ад ляхавічаў. Нягледзячы на няўдачы пад ляхавічамі, маскоўскі цар задаволены вынікамі зімовай кампаніі, пакараннем беларускіх гарадоў, якія яму здрадзілі, хоць і не вітае жудаснае знішчэнне краю. Верыць цар у поспех распачатай новай ужо летняй кампаніі. Верыць у вайсковы талент Хаванскага, які па яго плану пасля захопу ляхавіцкага замка мусіць усё ж рушыць у паход на Варшаву, так планавалася раней. Для гэтага да Хаванскага выпраўляюцца дадатковыя сілы. Агульна-маскоўскае войска, тое, што павінна рушыць у глыб польскай кароны, мусіць налічваць ад 30 000 да 40 000 ваяроў. Планы, як мы бачым, маштабныя. Тым часам добрыя для Вялікага княства літоўскага навіны прыходзяць з Алівы.
Цяпер гэта раён Гданьска, Польшча. Аліўскае мірнае пагадненне, падпісанае 3 траўня 1660 года паміж Рэччу Паспалітай і Швецыяй, дае магчымасць перакінуць на Велікалітоўскі тэатр ваенных дзеянняў частку кароннага войска. Пачатак лета 1660 года. З Падляшша, Польшча, у ВКЛ вяртаецца 6-тысячная дывізія вялікага гетмана літоўскага Паўла Яна Сапегі, дывізія правага крыла, якая вызваляе Жыровічы, што на Слонімшчыне. У гэтыя ж дні кароль Ян Казімір Ваза піша Сапегі пра тое, што да яго звярнуліся паслы Слонімскага, Лідскага, Гарадзенскага і Ваўкавыскага паветаў, якія заявілі пра вернасць каралю і Рэчы Паспалітай. Абяцалі, што калі толькі каралеўскія войскі ўвойдуць на іхнія землі, яны далучацца да іх. Кароль у сваім лісце загадвае гетману, каб войска, калі там апынецца, не наважвалася трактаваць тамтэйшых жыхароў як здраднікаў, прыціскаць, знішчаць і рабаваць іх воласці. Ян Казімір Ваза просіць папярэдзіць войска, што не ўсе, каго яны там заспеюць здраднікі. З такімі яшчэ прыйдзе час на расправу. Затое вялізная колькасць надалей застаецца вернай каралю і, апынуўшыся пад маскоўскай няволяй, чакае ратунку і вызвалення. Тым часам з Падолля, Украіна, перадыслакавана польская дывізія ваяводы Рускага Стэфана Чарнецкага, якая займае Слонім. Ваявода Рускі – гэта пасада кіраўніка рускага ваяводства ў каралеўстве польскім з рэзідэнцыяй у Львове. На карце рускае ваяводства выдзелена чырвоным колерам. Велікалітоўская дывізія левага крыла на чале з вялікім абозным літоўскім Міхалам Пацам, часова прызначаным замест Вінцэнта Гасеўскага, які знаходзіцца ў гэты час у маскоўскім палоне. Узгадвайце бітву пры Верках. Дык вось, дывізія левага крыла з Курляндыі рушыць на Велькамер, затым на Вільню, якую бярэ ў аблогу. Апошнія дні чэрвеня 1660 года да Івана Хаванскага прыходзяць звесткі пра імклівае набліжэнне дывізіі Сапегі і Чарнецкага, якія аб'ядналіся пад Слонімам і Жыровічамі. Хаванскі вырашае не чакаць падыходу галоўных сілаў праціўніка, а самому захапіць ініцыятыву. Заспець літоўска-польскае войска знянацку на маршы, пасеяць паніку і перамагчы. Сілы бакоў. Праціўнік. Галоўнакамандуючы Іван Хаванскі Тараруй. Відаць, шмат балбатаў, тараторыў, адсюль мянушка Тараруй. З княжацкага роду, які паходзіў ад Ігедэміна. Не быў абазнаны ў рыцарскай справе, аднак жа меў адважнае сэрца, напіша пра яго ў сваім дзённіку Багуслаў Маскевіч. Іншыя сучаснікі дададуць да характарыстыкі Хаванскага свае эпітэты. Надзіва жорсткі, нахабны, ганарысты, імпульсіўны, саманадзейны, распусны, сквапны. Войска Івана Хаванскага. Нярэдка гэту ўзброеную сілу, што знаходіцца пад камандаваннем Хаванскага, называюць палком наўгародскага разраду. Што гэта за звер такі полк, які прыраўноўваюць да цэлага войска? Наўгародскі разрад – гэта адна з ваенна-адміністрацыйных акругаў маскоўскай дзяржавы. Камплектуецца служылымі людзьмі наўгародскага і іншых паўночна-заходніх паветаў. Ён складаецца з некалькіх палкоў па радам службы, палкоў пяхоты новага строя, салдаты драгунаў, рэйтараў, стральцоў, гарадавых казакоў, памеснай конніцы і іншых. Баявы хрост наўгародскі разрад атрымлівае ў 1650 годзе пры задушэнні наўгародскага і пскоўскага паўстанняў, хлебных бунтаў. Добра патрэніраваліся на сваіх грамадзянах. У першыя гады 30гадовай вайны полк дзейнічае галоўным чынам на паўночна-заходнім напрамку. У 1659 годзе размяшчаецца ў раёне Полацка, дзе папаўняецца аддзеламі прысяжнай полацкай шляхты. Як мы ўжо ўзгадывалі, сілы Хаванскага дапоўнены палком Змеева і 3 маскоўскімі стралецкімі прыказамі. На падыходзе і іншыя фарміраванні. Адметна тое, што ў складзе войска праціўніка шмат літвінаў-беларусаў. Распавядзем пра іх больш падрабязна, бо свае ж. У данясенні, падрыхтаваным у абозе літоўска-польскага войска, паводле допытаў захопленых языкоў перабежчыкаў, атрады беларускай прысяжнай шляхты пазначаны як палкі польскія. Самы буйны і баяздольны полк полацкай прысяжнай шляхты пад камандаваннем палкоўніка Фларыяна Слонскага. 390 шляхцічаў. Імаверна, што разам з чэлядзю складае да 1100 чалавек. Падзелены на харухвы, кожны з якіх мае свой сцяг. Чырвоныя, белыя, жоўтыя, зялёныя палотнішчы з белымі, чорнымі, жоўтымі крыжамі. Ёсць і адметныя сцягі ў белую чорную клетку.
жоўта-чорныя і іншыя. У галоўнай палкавой харухе Слонскага там 60 вершнікаў. На сцягу на чырвоным полі пасярэдзіне рука з мечам белым. Геральдысты называюць гэта малой пагоняй. Вось так яна выглядае на адным са шляхецкіх гербаў. Да слова, за захаванне гэтага сцяга адказвае харунжы Віктар Слонскі, імаверна, што блізкі сваяк камандзіра. Узгадваем імёны тых, хто ўзначальвае харухвы ў гэтым полацкім палку. Каспер Камароўскі, Васіль Лабур, Самуіл Камінскі, Высчынскі, Юндзіл. Быў яшчэ Жыжэўскі, але нядаўна загінуў пад Нясвіжам. Асобнымі коннымі харухвамі, імаверна, сполачаны. Колькасцю ад 20 да 60 чалавек кожная камандуюць Іосіф Корсак, Томаш Храпавіцкі, Роман Аскерка, Гаслаўскі, Кошка. Усяго 200 вершнікаў. Дарэчы, Роман Аскерка – гэта брат Самуэля Аскеркі, легендарнага партызанскага камандзіра, атрад якога вось прямо ў гэты самы час дзейнічае паміж ляхавічамі і Нясвіжам, натуральна, што б'ецца супраць маскоўцаў. Нагадаю, што Аскеркі родам з Мазыршчыны. У ваяводскім палку Сямёна Змеева 2 харухвамі прадстаўлена прысяжная віцебская шляхта, кожная па 100 коней. Камандзіры ротмістр Васіль Чапка і Іван Міткевіч. Ёсць у гэтым палку шляхецкая харухва з Магілёва, камандзір паручнік Дмітрый Паплаўскі, харужы Аркутовіч, 115 чалавек. Таксама ў Магілёве сабрана і выпраўлена пад ляхавічы харухва хлопаў магілёўскіх, якія пераправы робяць сякерамі і бердышамі. Маюць сцяг зялёны з жоўтым крыжам, а таксама 2 палявыя гарматы і 3 марціры. Таксама ў складзе змееўскага палка, які налічвае 2400 ратнікаў, дзясяткі пяхотных падраздзяленняў, сабраныя з гарнізонаў Старога Быхава, Магілёва і Смаленска, але гэта не мясцовыя, а жаўнеры рэгулярнага маскоўскага войска. Такім чынам, калі скласці ўсе лічбы, атрымліваецца каля 1700 літвінаў-беларусаў у складзе варожага войска. Вось так. Якімі вятрамі пад сцягі войска маскоўскай дзяржавы занесла прадстаўнікоў велікалітоўскіх шляхецкіх родаў, мы можам толькі выказваць здагадкі. Мог хто і па шчырасці, а мог хто і пад прымусам. Звярну ўвагу на адну цікавую асобу. Фларыян Слонскі з беларускай шляхты. Імаверна, паходзіць з Полачыны. Дасведчаны вайсковец, былы палкоўнік войска ВКЛ. Пачатак 13-гадовай вайны сустрэў у Інфлянтах, дзе супрацьстаяў спачатку маскоўскім, а затым шведскім войскам. Праз год, калі шведы авалодалі Жамойцю і часткай віленскага ваяводства, вярнуўся ў Літву-Беларусь. Узначальваў полк паспалітага рушэння віцебскага ваяводства. Граміў атрады прысяжнай шляхты, біўся з аддзеламі маскоўскага войска, стаў адным з арганізатараў партызанскага руху на Віцебшчыне. Напрыканцы 1655 года Слонскі атрымаў пісьмовую прапанову ад маскоўцаў, поўную абяцанняў і ласкі, з заклікам разам з атрадам перайсці пад уладу цара Алексея Михайловича. Адмовіўся, працягваў змаганне на баку Вялікага княства. У снежні 1658 года пад Бешанковічамі на чале атрада з 3 харухаў удзельнічаў у разгроме аддзелаў Восіпа Сукіна і Васілія Пушачнікава, якія былі накіраваныя царом пакараць варов і изменнікаў. Праз некаторы час па невядомых нам прычынах Фларыян Слонскі нечакана пераходзіць на бок Масквы, прычым разам са сваімі харухвамі. У складзе войска Івана Хаванска удзельнічае ў аблозе Ляхавіцкага замка, а цяпер, у апошнія дні чэрвеня 1660 года рушыць на поле бітвы, дзе мусіць сысціся ў баі са сваімі былымі суайчыннікамі. Паглядзім, што з гэта атрымаецца. А пакуль абагульняем сілы Івана Хаванскага перад бітвай. Гэта наўгародскі разрад, які складаецца з некалькіх палкоў, ваяводскі полк Змеева, дзе ёсць харухвы з Віцебска і Магілёва, 3 элітныя палкі маскоўскіх стралецкіх прыказаў, а таксама полк полацкай прысяжнай шляхты. Невялікую частку свайго войска Іван Хаванскі пакідае пад мурамі Ляхавіцкага замка, каб працягваць аблогу. Занепакоены хваляваннямі ў Літве Беларусі маскоўскі ваявода вымушаны выправіць з карнымі мэтамі ў накірунку Вільні атрад рэйтараў, сабраны з розных палкоў. Адцягвае значныя сілы яго войска і адпраўка ў тыл здабычы і палонных. Як тут не ўзгадаць пра 15 000 вазоў з нарабаваным скарбам і нявольнікамі, якія былі адпраўленыя Хаванскім з Наваградку ў канцы лютага 1660 года. Пра гэта пісаў у сваім дзённіку відавочца тых падзей Багуслаў Казімір Маскевіч. Напэўна, што быў уражаны колькасцю вазоў і, магчыма, перабольшыў з лічбамі, але сутнасці гэта не мяняе.
З улікам усіх акалічнасцяў па меркаванні расійскага гісторыка Олега Курбатова, які даследаваў гэту тэму, 28 чэрвеня 1660 года перад пачаткам бітвы Іван Хаванскі меў пад сваёй камандай 8,5 тысяч байцоў, 4500 конніцы і 4000 пяхоты. Дарэчы, самыя распаўсюджаныя лічбы, якія ўзгадваюцца ў гістарычных працах, ад 8 тысяч да 9 тысяч чалавек. Аб'яднаныя сілы Рэчы Паспалітай. Дывізія правага крыла войска ВКЛ 6 тысяч і дывізія польскай кароны 4 тысячы, агульна 10 тысяч чалавек. Галоўнае камандаванне па закону павінна належаць гетману Вялікаму Літоўскаму, бо баявыя дзеянні вядуцца на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Тым больш, Стэфан Чарнецкі нават не з'яўляецца гетманам каронным. Але ж палякі на дадзены момант больш боегатовыя і мацнейшыя за літвінаў, якія на гэты час саступаюць сваім баявым паплечнікам як ва ўзбраенні, так і ў маральна-баявым духе, праблемы з атрыманнем абяцанага жолду, а таксама з забеспячэннем зброі і прадуктамі харчавання. Таму на чале аб'яднанага войска двуумвірат, што, як мы ўбачым далей, не перашкодзіць для агульнай перамогі над ворагам. Павел Ян Сапега, Герба Ліс з велікалітоўскіх магнатаў. Баявы хрост атрымаў у 1633 годзе падчас Смаленскай вайны. Быў цяжка паранены пры аблозе крэпасці Белая пасля выбуху міны. На працягу 8 гадоў на пасадзе абознага Вялікага Літоўска адказваў за выбар месца для лагера яго ўмацавання, а таксама за раскватараванне войска. Паўдзельнічаў у казацка-сялянскай вайне, біўся пад Берасцечкам на Валыні 1651 год. У 1655 годзе пад Берасцем сабраў 6-тысячнае войска, для забеспячэння якога загадаў чаканіць манеты са свайго родавага срэбра ды золата. За пераходу Януша Радзівіла пад шведскі пратэктарат быў намінаваны генеральным рэгіментарам ВКЛ, часовым камандуючым. Пазней атрымаў булаву вялікага гетмана Літоўскага, пасля чаго па загаду караля вымушаны з асноўнымі сіламі выправіцца ў Польшчу на дапамогу кароннай арміі. На пачатку 1656 года выціскаў з-пад ляша шведскія войскі і іх саюзнікаў. Цяпер, нарэшце, вярнуўся вызваляць землі бацькаўшчыны. Пад камандаваннем Паўла Яна Сапегі шмат выбітных камандзіраў, згадаем некаторых. Аршанскі харужы палкоўнік Самуіл Кміціч, той самы прататып Анджэя Кміціца ў фільме Ежы Гофмана «Патоп». Князь Александр Гіляры Палубінскі, намеснік Сапегі, які прывёў полк прафесійных жаўнераў. Маршалак Мазырскі Станіслаў Ян Ліпніцкі, ротмістр слонімскага павета Канстантін Ермаловіч, харужы вялікі літоўскі Жыгімонт Адам Слушка і іншыя. Другую частку аб'яднанага войска Рэчы Паспалітай узначальвае Стэфан Чарнецкі з польскай шляхты. На вайсковай службе з 18 гадоў біўся з асманамі пад Хацінам. У 1621 годзе была ў нас лекцыя пра гэту слаўную бітву. Удзельнічаў у паходах супраць крымскіх татар, ваяваў са шведамі, з маскоўцамі пад Смаленскам, біўся з казакамі, багаты баявы досвед. Падчас крывавага патопу ў Польшчы, калі шведскія войскі ўварваліся на землі польскай кароны, застаўся верным каралю. У час, калі большая частка арміі далучылася да шведаў, арганізаваў партызанскую вайну. Менавіта дзякуючы Стэфану Чарнецкаму, кароль Ян Казімір Ваза здолеў вярнуцца з ссылкі і зноў стаць на чале дзяржавы. За такія заслугі Чарнецкі быў выведзены з-пад улады каронных гетманаў. У 1660 годзе атрымаў пасаду ваяводы рускага. Дарэчы, адзін з галоўных камандзіраў Стэфана Чарнецкага – прадстаўнік роду Вайніловічаў, роду, які сваімі каранямі паходзіць з беларускай зямлі. Гэта Габрыель Міхал Вайніловіч, герба сыракомлі змененая, з Навагарчыны, палкоўнік кароннай кавалерыі. Выбітны кавалерыст Рэчы Паспалітай, выдатна ўмее камандаваць як раз'ездамі ў некалькі конных сотняў, так і буйнымі кавалерыйскімі групамі. Напярэдадні бітвы пад Палонкай ён узначальвае правае крыло дывізіі Чарнецкага. Паглядзім, як праявіць сябе ў бітве, якая набліжаецца. Не сумняемся, што лепшым чынам. Тым больш, што адзін з яго сваякоў, Траян Вайніловіч, які мае высокую пасаду войскага Наваградскага, знаходзіцца зараз сярод абаронцаў Ляхавічаў. Да слова, забегаючы наперад, давядзем, што Габрыель Вайніловіч пакіне пасля сваёй смерці рукапісную памятную кнігу «Ваде Мекум. Ідзі са мной», якая праз стагоддзі будзе выкарыстана польскім пісьменнікам Генрыхам Сенкевічам для напісання знакамітай гістарычнай трылогіі «Агнём і мячом», «Патоп» і «Пан Валадыёўскі».
Рукапісная кніга будзе захоўвацца ў архіве Вайніловічаў, у родавым маёнтку Савічы, цяпер вёска Капыльскага раёна Мінскай вобласці, дзе пройдзе юнацтва аднаго з апошніх нашчадкаў роду Вайніловічаў, Эдварда Антонія Леонарда, грамадскага і палітычнага дзеяча першай чвэрці 20-го стагоддзя, які ў свой час падтрымае ўтварэнне Беларускай Народнай Рэспублікі 1918 год, выступіць з планам аднаўлення Великого княства Літоўскага, а пра свой род напіша ў тастаменце. Вайніловічы не прыйшлі ані з усходу, ані з захаду, а з'яўляюцца карэннымі, мясцовымі, кроў з крыві, косць з косці таго народа, які калісь хаваў сваіх продкаў у тых курганах, што зараз ёсць на вясковых могілках, і родную зямлю сваёй сахой кроіць. Эдвард Вайніловіч зробіць асаблівы ўнёсак у справу адраджэння веры ў Беларусі, будзе заўзятым прыхільнікам міжнацыянальнага, міжканфесійнага міру, будзе дапамагаць у будаўніцтве праваслаўных цэркваў, сінагог, мячэцяў. Пабудуе ў Менску касцёл святых Сымона і Алены, вядомы зараз як Чырвоны касцёл, які будзе асвечаны ў 1910 годзе. Але гэта будзе праз 250 гадоў пасля бітвы пад Палонкай, куды мы зараз з вамі і вяртаемся. Месца бітвы. Каля 40 кіламетраў на паўночны захад ад Ляхавічаў. Мясцовасць, на якой мусіць разыграцца бітва, даволі спецыфічная. Раўніна пакрытая ўзгоркамі. У яе найніжэйшым месцы цячэ невялікая рака Палонка, якая на ўсход ад аднайменнай вёскі утварае шырокую лукавіну радыусам каля 2 кіламетраў. Тэрыторыя ў лукавіне узнімаецца на пэўную вышыню, мякка ападаючы да берагоў ракі. Паабапал рэчышча шырокія забалочаныя ўзбярэжжы. Не замачыўшы ногі, можна перайсці толькі праз грэблю каля самой вёскі Палонка. Гэта адрэзак тракту, які перасякае лукавіну ракі. За няпоўныя 2 кіламетры на ўсход тракт цераз яшчэ адну грэблю другі раз праходзіць праз раку. Крыху вышэй і ніжэй грэблі ёсць 2 броды, але яны нязручныя для пераправы войскаў. Сухапутны праход на лукавіну з паўночнага боку закрыты ляснымі зараснікамі. Трэба адзначыць, што месца, дзе мусіць адбыцца бітва, не выбіраецца адмыслова. Так складаюцца абставіны. Абодва бакі знаходзяцца ў нязручным становішчы. Лукавіна балоцістай ракі не самае класнае месца для конных баталій. Ход бітвы. 27 чэрвеня. Сапега і Чарнецкі пасля ўзгаднення супольнага плану дзеянняў працягваюць рух свайго аб'яднанага войска ў накірунку Ляхавічаў. Наперад выпраўлены моцны раз'езд Самуіла Кміціча і Станіслава Ліпніцкага, 13 великалітоўскіх харугаў. 27 чэрвеня. Раніца. Хаванскі, аб'яднаўшы свае сілы з ваяводскім палком Змеева, пакінуўшы абоз пад мурамі Ляхавічаў, каб не замінаў хуткасці, вырушвае насустрач войску Рэчы Паспалітай. Перад галоўнымі сіламі з разведвальнымі мэтамі напраўлены Ульян на Шокін, з коннай сотні, якая ўзмоцнена рэйтарамі. Гэты раз'езд павінен выведаць, дзе знаходзяцца войскі Рэчы Паспалітай і што яны робяць. Доўга блукаць не прыйшлося. У гэты ж дзень першы бой. Каля Палонкі, зацяты, крывавы для абодвух бакоў, але пераможны для великалітоўскіх харугаў, якія на працягу наступнай ночы з 27 на 28 вяртаюцца ў лагер пасля пагоні, прыводзячы з сабой шматлікіх маскоўскіх палонных. Тым часам, у чаканні хуткай бітвы жаўнеры Рэчы Паспалітай спяць у поўным узбраенні. Значна ўзмоцнена і ахова палявога лагера. Сапега і Чарнецкі даведваюцца ад языкоў аб месцы знаходжання войска праціўніка, але не чакаюць, што Хаванскі так хутка з'явіцца перад імі. Тым часам маскоўскі ваявода, атрымаўшы звесткі пра разгром раз'езда на Шокіна, не спыняецца, а наадварот, з нейкім шалёным азартам гоніць сваё войска начным маршам на сустрэчу са сваім праціўнікам і на золку 28 чэрвеня выходзіць да Палонкі. Ішлі смела, як намёты на ігрышча якое, маючы верную зброю, бердышы бліскучыя, паліраваныя вострыя, на пасах шнуркі канапляныя для вязання нашых. Напіша пазней пра маскоўцаў Яахім Ерліч, жаўнер кароннай дывізіі Чарнецкага. 28 чэрвеня а 6 гадзіны раніцы. На захадзе ад вёскі Палонка пасля хуткай вайсковай нарады паміж Сапегай і Чарнецкім і іншымі камандзірамі войска ўзнятае па трывозе, ужо пашахтаванае ў калоны. Гэта дзеянне адбываецца ў поўнай цішыні. На правым фланзе каронныя харухвы, на левым великалітоўскія. Пасля некалькіх спеваў малітваў аб'яднанае войска рушыць калонамі на ўсход.
За вёскай дарога ўзнімаецца ўгару, затым па доўгай грэблі ідзе праз балоцістую рэчку Палонка, потым ізноў працягваецца дарога, а наперадзе чакае пераход праз новую грэблю. Дывізія Сапегі збочвае з тракту ў левы бок і размяркоўваецца ўздоўж лукавіны ракі. Зямля атулена густым белым туманам, які паступова рассейваецца. Раптам ранішнюю цішыню разрываюць людскія крыкі, якія імкліва змешваюцца з гукамі боя. Гэта сутыкнуліся авангарды. З аднаго боку польскія харугвы Стэфана Чарнецкага, з іншага харугвы палка полацкай прысяжнай шляхты, значная частка якой ідзе пешшу. Чаму Іван Хаванскі выставіў у якасці авангарда літвінаў-беларусаў? Можа, не рызыкнуў пакідаць мясцовых калабарантаў у сваім тыле, а можа, наадварот, даверыў ісці наперадзе тым, хто сябе ўжо праявіў у папярэдніх баях. Бой нечаканы для ўсіх. Амаль у першыя хвіліны трапляе ў палон камандзір палачанаў палкоўнік Фларыян Слонскі. Воякі паварот. Аднак полацкія шляхцічы не губляюцца, а зубамі ўгразаюцца ў грэблю і здолеваюць адкінуць палякаў у тыл. Як потым напішуць, полацкая шляхта білась заядла. Тым часам не бянтэжыцца Стэфан Чарнецкі, на ўчастку фронта якога завязаліся першыя баі. Ён загадвае падпаліць некалькі крайніх палонкаўскіх хат, якія імгненна ўспыхваюць, задымляючы наваколле. Цяпер праціўнік не бачыць яго галоўных сіл, які падыходзяць да месца бітвы. Можна і манеўры арганізаваць. Пачынаюцца падманы ўцёкі авангарду. Выгляд спешна адыходзячых войскаў Рэчы Паспалітай пераконвае Хаванска ў тым, што ён ужо амаль перамог. Засталося зафіксаваць разгром свайго праціўніка. Салдаты Змеева замацоўваюцца за грэбля, якую захапілі і ўтрымалі палачане. Падыходзячыя войскі разварочваюцца ўздоўж усходняга берага ракі. Іван Хаванскі на чале адборных сілаў займае пазіцыю на сваім правым фланзе насупраць велікалітоўскіх харугваў Сапегі. Відавочна, што маскоўскі ваявода плануе менавіта на гэтым фланзе вырашыць зыход бітвы. 8 гадзін 15 хвілін. Сонца за спінамі маскоўскіх ратнікаў яшчэ нізка і пакуль не пячэ. У цэнтры рэйтарскія палкі, пяхота і амаль уся артылерыя. Змеев, які ўжо перайшоў рэчку, кідаецца пераследаваць праціўніка, аднак нечакана трапляе пад флангавы агнявы удар польскіх драгунаў, узмоцненых 2 гарматамі. Затым у атаку кідаюцца каронныя гусары, палашамі адкідваючы маскоўцаў за рэчку. Цяжка паранены Змеев. Хаванскі перакідвае частку конных аддзелаў са свайго фланга на грэблю, якая ізноў за маскоўцамі. За кавалерыяй падцягваецца ўзмоцненая гарматамі пяхота праціўніка, якая займае пераправу, але ненадоўга. Новы удар харугваў Чарнецкага, дзе наперадзе ідуць спешаныя драгуны, і грэбля адбіта. Больш за тое, палякамі захоплены невялікі плацдарм на супрацьлеглым беразе Палонкі. Гэта важна. У гэты ж час на правым фланзе аб'яднанага войска конныя харугвы Вайніловіча здзяйсняюць манеўр, спрабуючы незаўважна абысці маскоўцаў з поўдня. На гэтым крыле сіламі праціўніка камандуе князь Сямён Шчарбатаў. У фальварку Пацяны, які знаходзіцца за ручаём, што ўпадае з усходу ў Палонку, размясціўся аддзел маскоўскіх пяхотнікаў, узмоцнены 4 гарматамі. Па меркаванні расійскага гісторыка Ігара Бабуліна, Шчарбатаў усё ж стаяў па цэнтру фронта, а Змеев на левым фланзе маскоўскага войска, а камандзірам рэзерва быў Бердзяева, не Трубяцкі, як пазначана на многіх схемах бітвы. Мой мае рацыю Бабуліна, але гэта нічога кардынальна не змяняе. Вяртаемся на поле бітвы да нашай схемы. На левым фланзе харугвы Паўла Яна Сапегі змагаюцца спачатку з глейкай глебай, мясцовасць забалочаная, а затым ужо сапраўдным ворагам. Сапежанцы перапраўляюцца праз раку на кірунку фальваркай Важгінты, дзе іх атакуюць палкі Івана Хаванскага, самыя баяздольныя сілы маскоўскага войска, якія спрабуюць акружыць літвінаў. Маскоўцы тут моцна ціснуць, аднак развіць поспех у іх не атрымліваецца. Сапега падчас боя страчвае каня, выратаваны шведскім афіцэрам-наёмнікам Засам, які аддае свайго каня, а сам гіне ад рук маскоўскіх коннікаў. Вялікі гетман Літоўскі здольвае ўтрымацца на ўсходнім беразе ракі, адбіць чарговую атаку і выканаць задачу адцягвання ўвагі праціўніка ад правага фланга. Менавіта на правым фланзе аб'яднанага войска Рэчы Паспалітай завяршылі свой абхадны манеўр харугвы панцырнай лёгкай конніцы Вайніловіча, якія не без цяжкасці фарсіравалі раку Палонка з яе забалочанымі берагамі, знішчылі невялікі атрад маскоўскай пяхоты, якая, узмацніўшыся гарматамі, атабарылася ў фальварку Пацяны, а затым выйшлі ў тыл праціўніка. Хаванскі кідае супраць харугваў Вайніловіча свой конны рэзерв. Пачынаецца зацяты конны бой, які перамяшчаецца ў самы тыл маскоўскага войска.
Яшчэ нічога не вырашана, але трымценне сцягоў кароннай кавалерыі ў стане ворага становіцца сігналам да агульнага наступлення. Чарнецкі і Сапега, адчуваючы пераломны момант бітвы, кідаюць усе свае сілы ў бой. Вось тут не прыдаецца плацдарм на левым беразе Палонкі за самой грэбляй, адбіты жаўнерамі Чарнецкага. Да агульнай атакі далучаюцца літоўскія гусарскія харухы пад камандай Палубінскага, якія былі дагэтуль у рэзерве. Атака крылатых гусараў ашаламляльная для праціўніка. Сапежанцы, прарваўшы супраціў, уразаюцца ў бок маскоўскай конніцы, якая б'ецца супраць каронных харухаў Чарнецкага. Як напіша пазней Павел Ян Сапега пра гэту атаку: «Ніводзін дрэўка дарма не раструшчыў». Прызнаваў, што хоць сам гэтага не ўгледзеў, але годны веры таварыш кажа, што 6 маскавітаў на адной дзідзе бачыў. Відовішча не для тых, у каго слабыя нервы. Разам з паламанымі абцелы ворагаў 6-метровымі дзідамі ламаецца праз калена і маральны дух праціўніка. Большая частка войска Хаванскага кідаецца на ўцёкі. Шмат хто з беларускай прысяжнай шляхты са сваёй чэляддзю паспявае перайсці на бок Сапегі і паўдзельнічаць у разгроме сваіх былых аўруснікаў-маскоўцаў. У маскоўскім войску толькі лепшыя дваране, дородныя і знатныя людзі працягваюць секчыся на смерць каля сваіх сцягоў, нягледзячы на безнадзейнае становішча. Гіне шматлікая колькасць афіцэраў, толькі пры абароне гасударава сцяга складаюць свае галовы 3 дзесяткі чалавек. Павальныя ўцёкі не кранаюць маскоўскую пяхоту Сямёна Шчарбатова, якая, захоўваючы баявы парадак і адстрэльваючыся з залпамі, адыходзіць пад прыкрыццё бярозавага гаю на ўзвышшы, дзе займае абарону, але і яе лёс гаротны. Абстраляная з гарматаў частка маскоўскіх пяхотнікаў выходзіць здацца ў палон, але бязлітасна высякаецца велікалітоўскімі і польскімі кавалерыстамі. У пагоню за ўцякаючым ворагам кідаюцца велікалітоўскія харухвы Самуіла Кміціча і Станіслава Ліпніцкага. Пераслед будзе цягнуцца да самай ночы. Кміціч і Ліпніцкі сходу вызваляць мястэчка Мір. Маскоўская залога, якая абараняла мясцовы замак, здасца без бою. Гэта будзе трошкі пазней, а зараз 28 чэрвеня 1660 года, самы разгар летняга дня, 12 гадзін. А бітва ўжо скончана. Вельмі і вельмі важная перамога. Іван Хаванскі, двойчы паранены шабляй у галаву, уцякае да абозу, які стаіць пад Ляхавічамі. Дарэчы, выратавацца Хаванскаму дапамагаюць беларусы, віцебскія прысяжныя шляхцічы. Пад Ляхавічамі Хаванскі ў спешцы забірае рэшту наўгародскай пяхоты і бяжыць на Полацк залізваць раны. Абоз забраць не паспявае. Ужо праз пару гадзін там усё захоплена сапежанцамі, войскам Вялікага княства літоўскага. Пасля маскоўцы напішуць у дакладзе свайму цару: «І таго ж часу літовскія людзі прыйшлі прямо в абоз, і в абозе людзішак наших дастольных всех побілі, і жывацішка нашы, і лошаді все поймалі без астатку». Навіна пра перамогу ўжо праз пару дзён далятае да караля, які знаходзіцца ў Варшаве. Цяпер у перамовах з Масквой ніякіх саступак не будзе. Галоўнае патрабаванне – вярнуць тое, што захапілі ад пачатку вайны. Усім камандзірам, які ўдзельнічалі ў бітве, дасланыя лісты з віншаваннямі і просьбамі дэталёва апісаць бітву. Абаронцамі Рэчы Паспалітай захоплены багатыя трафеі. Вайсковая каса Івана Хаванскага, мноства амуніцый, вялікія запасы харчу, а таксама вялікая царская харугва, якую Хаванскі атрымаў ад Алексея Михайловича перад выправай у гэты паход. Праз тыдзень пасля заканчэння бітвы будучы віцебскі ваявода Ян Антоній Храпавіцкі напіша ў сваім дзённіку: 28 чэрвеня ў панядзелак у вігілію святых Пятра і Паўла наша войска разбіла Хаванскага, які з тыранскаю пыхаю недаацэньваў нашае войска. Выйшаўшы з табару з-пад Ляхавічаў, таго ж дня стаў пад Палонкай. Там жа Бог дабраславіў ягамосці пану гетману літоўскаму і ягамосці ваяводзе рускаму, што наша войска ў малым часе, бо толькі з 2/4 гадзіны тая патрэба трывала, хоць досыць мужна і моцна наступаў непрыяцель, перамагло. Страты. Па афіцыйнай версіі не выключае, што адмыслова заніжанай у аб'яднаным войску Рэчы Паспалітай загінула 300 ваяроў, плюс параненыя, якіх было шмат. Войска Хаванскага страціла значна болей. Па ўспамінах некаторых сучаснікаў каля 10-12 тысяч, што вызывае сумневы, атрымліваецца нават болей людзей, чым іх было перад бітвай. Гэта па ўспамінах. А вось паводле дакументаў, якія захаваліся ў расійскіх архівах, маем наступныя лічбы. Агульная страта ў войску Хаванскага 3500 чалавек, сярод якіх 2000
1500 пяхотнікаў і 1000 коннікаў. Вядома пра 700 маскоўскіх ратнікаў, якія трапілі ў палон. Магчыма, гэтыя палоны ўвайшлі ў агульную лічбу стратаў, а магчыма і не. Потым значную частку з іх абмяняюць ці выкупяць. Дарэчы, палон багаты не толькі па колькасці, але і па якасці. Захопленыя ваявода Семён Шчарбатаў і 2 камандзіры маскоўскіх стралецкіх палка. Добры абменны фонд. Да слова, ў гэты самы час у маскоўскім палоне знаходзіцца польны гетман літоўскі Вінцэнт Гасеўскі. Узгадвалі пра гэта ў адной з мінулых лекцый. Пройдзе 2 гады, і великалітоўскага военачальніка абмяняюць на 5 маскоўскіх ваяводаў. Вось так. Працягваем пра страты праціўніка. Ёсць тут яшчэ адзін важны аспект. Лёс великалітоўскай прысяжнай шляхты, якая ваявала ў войску Хаванскага. У маскоўскіх дакументах яе нярэдка называюць беларускай прысяжнай шляхтай. Раней мы узгадвалі, што напярэдадні баявых дзеянняў пад Ляхавічамі і Палонкай шляхта разам з шэляддзю складала 1700 чалавек. Пасля Палонкі у ваяводскім палку Змеева, у складзе якога было каля 400 літвінаў-беларусаў з Віцебску і Магілёва, шляхты засталося толькі 70 чалавек, астатнія разбегліся. Значна зменшыўся і полк полацкай прысяжнай шляхты, якім камандаваў Фларыян Слонскі. Рэшта вярнулася ў Полацк, дзе Іван Хаванскі правёў смотр войска. Налічыў 700 палачанаў, было 1100. Існуе вялікая верагоднасць, што ў шыхты гэтага палка паставілі новых мабілізаваных з прадстаўнікоў прысяжнай полацкай шляхты, так бы мовіць, даўкамплектавалі. Не знайшоў звестак пра лёс асобных аругаў з Полачы, якімі камандавалі Корсак, Храпавіцкі, Аскерка, Гаслаўскі, Кошка. Не выключаю, што перайшлі на бок великалітоўскага войска, як гэта зрабілі іншыя літвіны, беларусы. На гэты факт здрады, масавае вяртанне беларусаў пад сцягі Паўла Яна Сапехі звяртаюць увагу многія расійскія гісторыкі. Як бы там ні было, атрымліваецца, што з 1700 літвінаў-беларусаў, якія прыйшлі пад Ляхавіча, а затым пад Палонку, у складзе маскоўскага войска пасля бітвы пад камандаваннем Івана Хаванскага засталося менш за палову, 770. Дарэчы, пра лёс камандзіра палка полацкай шляхты Фларыяна Слонскага. Нагадаю, што ў самым пачатку бітвы ён трапіў у палон. Дык вось, праз 3 тыдні пасля палонкаўскай бітвы 18 ліпеня пад Бабром Слонскаму адсякаюць галаву і насаджваюць яе на кол. Вось такі фінал кар'еры некалі паважанага палкоўніка Вялікага княства Літоўскага. Ніхто так і не прапанаваў за яго выкуп. Ні Масква, ні прысяжная шляхта Полацка. Вынікі бітвы. Паражэнне войска Івана Хаванскага завяршае маскоўскае панаванне на заходніх землях Вялікага княства Літоўскага. У вайне адбываецца пералом. Датуль за рэдкім выключэннем былі толькі паразы. Стратэгічная ініцыятыва пераходзіць на бок Рэчы Паспалітай. Весткі пра буйную перамогу над Іванам Хаванскім хутка разлятаюцца па прасторах Вялікага княства і выклікаюць новы ўздым супраціў царскай уладзе. Адбываецца паўстанне шляхты і мяшчанаў. Даведаўшыся пра разгром маскоўцаў пад Палонкай, прысяжная наваградская шляхта, тая самая, што яшчэ нядаўна прымала прысягу, у Барысаглебаўскай царкве ўзнімае паўстанне і вызваляе свой родны Наваградак. Дывізія Паўла Яна Сапегі ад Ляхавічаў рушыць на Менск, які вяртае пад уладу ВКЛ. Пераходзіць Бярэзіну і на працягу ліпеня вызваляе шэраг дняпроўскіх гарадоў – Воршу, Копысь, Шклоў, перарэзаўшы дняпроўскі шлях, важную камунікацыю маскоўскіх войскаў. Затым сапежанцамі абложаны Магілёў. Атрадамі мясцовай шляхты пры дапамозе конных харугаў рэгулярна великалітоўскага войска вызвалены Мсціслаў і Крычаў. Пры вестцы аб разгроме князя Хаванскага цар прымае рашэнне аб тэрміновым зборы новага войска. Гэтым разам пад камандаваннем князя Юрыя Далгарукава, які мусіць пераламіць няўдалы для Масквы ход вайны на сваю карысць. Што з гэтага атрымаецца, можна даведацца з лекцыі размовы, прысвечанай 3-му этапу 13-гадовай вайны. Вось спасылка. А мы вяртаемся пад Палонку. Пройдзе 3,5 стагоддзі і на месцы бітвы каля ўскрайку дарогі ля вёскі будзе ўсталяваны памятны камень з барэльефам аўтараў слаўнай перамогі. Не забыліся беларусы пра гераічную абарону Ляхавіцкага замка. Вось такі мемарыяльны знак зараз стаіць на месцы легендарнай фартэцы. Вось такая гісторыя, даражэнькія. Пераходзім да тэста для эрудытаў. Нагадаю, гучала пытанне. Які з пералічаных духоўных скарбаў Беларусі дапамог абаронцам Ляхавіцкага замка ў 1660 годзе? А. Бялыніцкі абраз Божай Маці.
Б. Крыж Єфросіні Полоцкай, С. Святыя мошчы Софіі Слуцкай, Д. Берасцейская Біблія. Ну што, якія варыянты? Па логіцы, можа, Берасцейская Біблія, месца выдання кнігі Берасце, таму і Берасцейская, а Ляхавічы — гэта ж Берасцейшчына, выдадзена ў 1563 годзе на сродкі Мікалая Радзівіла Чорнага. Самая вялікая і багата аформленая беларуская друкаваная кніга 16 стагоддзя. Не выключаем, што падчас аблогі Ляхавіцкага замка экземпляр Бібліі мог знаходзіцца ў адным з мясцовых храмаў. Мо і была, аднак да цудаў пры абароне Ляхавіцкага замку ніякага дачынення Берасцейская Біблія не мела. Крыж Єфросіні Полацкай быў бы класным варыянтам. Але ж падчас 30гадовай вайны ён захоўваўся ў Полацкім Сафійскім саборы і з Полацку, які на той час быў захоплены маскоўскімі войскамі, нікуды не вывозіўся. Княгіня Софія Слуцкая, апошняя прадстаўніца роду Алелькавічаў, памерла пры родах у 1612 годзе. Труна з яе целам была пастаўлена ў замкавай Свята-Троіцкай царкве ў Слуцку. Заставалася на там і падчас аблогі Слуцкага замка маскоўцамі і казакамі у верасні 1655 года. Слуцк выстаяў. На той момант Софія была проста памерлай маладой жанчынай, і толькі значна пазней яна будзе кананізавана праваслаўнай царквой. Цяпер яе мошчы захоўваюцца ў мінскім святадухавым кафедральным саборы. Як вы зразумелі, да абароны Ляхавіцкага замка святая праведная Софія ніякага дачынення не магла мець. А вось гісторыя бялыніцкай іконы Божай Маці з Ляхавічамі звязана самым непасрэдным чынам. У наш час бялыніцкі абраз Божай Маці шануецца праваслаўнымі, каталікамі і унятамі як цудатворны. Быў напісаны невядомым мастаком у 30-е гады 17 стагоддзя ў Бялынічах. Цяпер гэта горад Магілёўскай вобласці. Захоўваўся ў кармеліцкім бялыніцкім кляштары. З пачаткам 30гадовай вайны, калі маскоўскія войскі захоплівалі адзін за адным гарады на ўсходзе Вялікага княства Літоўскага, кармеліты, монахі каталіцкага ордэна, перавезлі абраз ва ўмацаванае мястэчка Ляхавічы, у той самы Ляхавіцкі замак, аб муры якога войска Івана Хаванскага абламае свае зубы. Пасля зняцця аблогі Ляхавічаў камендант гарнізона Мікалай Станіслаў Юдзіцкі непрыступнасць Ляхавіцкага замка звяжа з цудоўнай сілай бялыніцкай іконы, да якой штодзённа ў малітвах пра дапамогу звяртаўся разам з іншымі абаронцамі замка, каталікамі, унятамі і праваслаўнымі. Узгадвайце гравюру, якую мы падрабязна разбіралі на пачатку гэтай лекцыі размовы. Вось яна, тая самая выява вобраза Божай Маці над Ляхавіцкай фартэцай. У гонар перамогі над ворагам па загаду каменданта непрыступнай крэпасці у храме перад іконай быў выкананы падзячны гімн «Те Деум» – «Цябе, Бога, хвалім». Паслухаем яго беларускую версію. Адметна, што праз 100 гадоў пасля гэтых падзей у сярэдзіне 18 стагоддзя хрысціянскаму свету будуць прад'яўлены 9 сведчанняў цудаў бялыніцкай іконы, адно з якіх цудаў абарона Ляхавіцкай крэпасці. Гэтыя сведчанні стануць падставай для каранацыі іконы. Вось так, у 1760 годзе абраз будзе ўрачыста перанесены ў Бялынічы ў новы касцёл. У другой палове 19 стагоддзя касцёл разам з іконай будуць перададзены праваслаўнай царкве. Пры савецкай уладзе святыня трапіць у абласны музей Магілёва, дзе будзе захоўвацца разам з крыжам Єфросіні Полацкай. Імаверна, пры эвакуацыі ў 1941 годзе абодва рарытэты трапяць у Маскву. Далейшыя сляды іх знаходжання згубяцца. У наш час зроблена некалькі жывапісных копій і стампаў, якія захоўваюцца ў хрысціянскіх храмах Беларусі. А гэта сучасны герб горада Бялынічы і памятны знак, пастаўлены тут у верасні 2020 года з нагоды Дня беларускага пісьменства. Спадзяемся, што прыйдзе час і арыгінальная ікона вернецца дамоў у адзін з бялыніцкіх храмаў, а перад гэтым абавязкова наведае Ляхавічы, дзе ў далёкім 1660 годзе яна ўзмацняла баявы дух абаронцаў. Такім чынам, правільны адказ А. Бялыніцкі абраз Божай Маці. Што пачытаць? Прапаную дзве найбольш грунтоўныя па фактуры працы кнігу польскага гісторыка Кшыштафа Касажэцкага «Кампанія 1660 году ў Літве
А таксама артыкул расійскага гісторыка Олега Курбатова «Литовский поход 7168 года князя Иохванского и битва при Полонке». На сёння ўсё, даражэнькія маі. Тэма наступнай лекцыі размовы «Магілёўскае паўстанне 1661 года». Не прапусціце, будзе цікава. Асобная падзяка гісторыкам, мастакам, фатографам, усім добрым людзям, чые працы і творы былі выкарыстаныя пры падрыхтоўцы гэтага роліка. Шчыра дзякую усім вам за ўвагу. Цісніце на званочак, каб своечасова атрымаць паведамленне пра новы выпуск. Пішыце каментарый, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, калі не зрабілі гэтага раней. Дапамагайце гэтаму адукацыйнаму праекту іншым, зручным для вас чынам. Гэта важна. З вами быў Віталь Чырвінскі. Гонар маю. Да хуткай сустрэчы.